Ну, гэта я не так давно читал, так что вспомню, без проблем. На ўзгоркі Нальчы, зноў жа, бачыце, дзе адбываецца, што такое Нальча? Это якраз карэлская земля. На ўзгоркі Нальчы коса падаў срабрысты дождж, і ў срэбры тым стаяў Міндоўг, а поруч з ім Ягайла, пяты сын Альгерда. «Калі не ведаеш, дык ведай, — прамовіў ён, — я крыжакам пацвердзіў Жмудзь пасля Міндоўга, бо не яна айчына нам, і ў нас няма прад ёю доўга, доўг ва ўсіх у нас адзін. Перад Літвою доўг вялікі яшчэ з пары, як Гедзімін заваяваў сталіцу Вількаў. Праз гэты доўг супроць Масквы я з Польшчай жаніцца мусіў, каб адстаяць Літвы правы, каб лёс вялікае Літвы не стаўся лесам Беларусі. Ды ўсё дарма. Вы лес апелі, згубілі ўсё, што продкі мелі, ператварылі край ваўкоў у край зайцоў. Я маю права спытацца з глыбіні вякоў: вы хто? Народ? Вы што? Дзяржава? Адкуль? Калі няма слядоў, пазнаўшы зайца па губе, вам Жмудзь пад нос паднесла дулю, як Беларусь вы на сябе на край літвінаў нацягнулі, вы развучылі дух з крывёю. І, абрусеўшы пад Масквою, пад назвай, дадзенай Масквой, не сталі нават маскалямі, а толькі назвай адной. І тая назва стала вамі. Вы беларусы? Хто такія? Ёсць Польшча, Жмудзь, Літва, Расія, як вы ўшчыміліся сярод, з чаго зляпіліся, з балот, з чаго саткаліся, з туманаў. Такіх падмен, такіх падманаў не ведаў ні адзін народ. І што цяпер? Хай так і будзе, абы не горш. Вы што ж за людзі? Вам звацца хочацца людзьмі, ці імі быць? Ці біцца ў грудзі, ці ўстаць за крэўны край грудзьмі?